Беларускі рок ва фраках, цыліндрах і з гісторыямі 18 стагоддзя. Час навучыў нас быць маладымі. Супергурт «Філаматы» падрыхтаваў новы рэліз. Нашы размовы гучалі як гімны. Вельмі крутым было відэа з іх жывым выкананнем песні «Пішаш, чакаеш». Цяпер хлопцы выпусцілі серыю шыкоўных рылсаў з фрагментамі яшчэ аднаго трэка «Пацеркі». І выглядаюць гэтыя відосікі проста шыкоўна. Паглядзець можна ў маім тэлеграм-канале, спасылка ў апісанні профіля. Хто не здагадаўся пра сутнасць гэтага праекта, дапамагаю успомніць урокі гісторыі. У праекце «Філаматы» удзельнічаюць чувакі з банд «Рэлікт» і «Сіндром самазванца». І яны фантазуюць на тэму таемнага патрыятычнага гуртка студэнтаў, якія тварылі ў Віленскім універсітэце 200 гадоў таму. Мы хацелі зрабіць траву зелянейшай. Музыканты спрабуюць перадаць атмасферу і драматычнасць гэтай гісторыі праз песні, выступы, апрануюць фракі, цыліндры, запальваюць свечкі і для антуража выкарыстоўваюць там розныя прадметы пад старыну. Па музыцы ў мяне, вядома ж, ёсць прэтэнзіі да саунда. Занадта шмат там рэліктаўшчыны. А навошта нам два аднолькавыя гурты? Але, паслухаўшы найноўшы альбом саміх «Рэлікт», які выйшаў 2 лютага, я сваё меркаванне змяніў. Хочаце даведацца, што здарылася? Заходзьце ў мой тэлеграм-канал пра беларускую музыку. Там можна абмеркаваць.